7 метров осталось. Давай, Слава. Что еще нет? Цяжка ў вучэнні. Гэтыя крылатыя словы Александра Суворова як нельга лепш адлюстроўваюць усю сутнасць спаборніцтваў па шматбор'і сярод розных падраздзяленняў брэсцкага абласнога ўправлення Міністэрства па надзвычайных сітуацыях, якія прайшлі ў абласным цэнтры. Камандам выратавальнікаў, якія складаліся з 5 чалавек, неабходна было бесперапынна прайсці 3 умоўныя этапы. Паласа перашкод, вядзенне аварыйна-выратавальных работ пры пажары ў падвальных памяшканнях, вядзенне аварыйна-выратавальных работ у зоне разбурэння. І ўсё гэта ў поўнай экіпіроўцы і за пэўны час і пры тэмпературы надвор'я вышэй за 20 градусаў. Вось тут можна было на свае вочы ўбачыць, што гэта за прафесія і як гартуюцца сапраўдныя выратавальнікі, што яны павінны ўмець, каб хутка і прафесійна прыйсці на дапамогу чалавеку ў розных сітуацыях. Хаця гэта толькі спаборніцтвы. У рэальным жыцці і пры выкананні баявой работы ўсё можа быць яшчэ значна складаней. Каждый раз на сутки заступаешь, и в принципе это как бы подготовка к честкам, к пожарам. Разные ситуации бывают. Вот. Ну, это подготовка еще раз. Физически, выносливость, нагрузка. На гэтай жа пляцоўцы ў абласным цэнтры падрыхтоўкі праходзілі яшчэ адны спаборніцтвы. Конкурс прафесійнага майстэрства на званне «Лепшы начальнік змены падраздзяленняў брэсцкага абласнога ўправлення МНС». Праводзіцца ён у мэтах праверкі і ацэнкі ўзроўню прафесійнай падрыхтоўкі, падрыхтаванасці начальнікаў караулаў у ролі кіраўнікоў пры ліквідацыі надзвычайных сітуацый. А каб кіраваць, самому неабходна ведаць усё і праз усё прайсці. Идут нам на пользу, у нас профессиональная работа связана с этим. Все приходится как на работе, так и на соревнованиях. Выносливость, правильность. В реальной жизни чуть-чуть по-другому все. Соревнования – это подготовка к этому. Ощущения невероятные. Всем желаю, кто достоин поучаствовать в соревнованиях. Очень выкладка есть, 100%. Действительно, молодцы организаторы. Огромное спасибо. И действительно, те соревнования, которые показывают, на что способен каждый спасатель. Вось такія яны, выратавальнікі розных падраздзяленняў брэсцкага абласнога ўправлення Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Такие соревнования можно смело назвать настоящим спасательным марафоном, который проходит на протяжении нескольких часов, поскольку участвуют в нем те люди, которые выезжают на ликвидацию реальных чрезвычайных ситуаций, а значит, они имеют возможность в таких условиях отточить свое мастерство, повысить профессиональные навыки. Пасля падвядзення вынікаў з лепшых будзе сфарміравана зборная каманда да ўдзелу ў рэспубліканскім этапе спаборніцтваў. Юрый Печур, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».